Шановні сябры, шановне господарство, 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка, і я Вячеслав Сіўчык. Падзеі мінулого тыдня, які адбываліся з 8 па 14 красавіка, наступныя. Першае, 13 красавіка, Дзень памяці ахвяраў Катыні. Другое, 9 красавіка, забойства палітвязня Александра Кулініча. 14 красавіка, трагічны юбілей 10 гадоў АТО. 13 красавіка, атака Ірана на Ізраіль. І 11-12 красавіка, візит Лукашэнкі в Россию. Шановныя сябры, вельмі прашу дапамогі, калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю аб тым, што ёсць такі YouTube-канал і што можна глядзець вось гэтыя перадачы. Давайце інфармацыю аб гэтым, калі ласка, каментуйце, калі ласка, задавайце пытанні, бо толькі разам мы можам нейкім чынам вярнуцца да той рэчаіснасці, в якой жыве весь беларускі народ. Першая падзея, яна, мусіць, все-таки была асноўная на мінулым тыдні. Гэта Дзень памяці ахвяраў Катыні, 13 красавіка. Это зусім не таму, што я сам знаходжуся в Польше, а по другой прычыне. Таму што трагедія, якая адбывалася в 40-м годзе, яна мела не толькі характар польскай трагедыі, не толькі трагедыі всіх народаў, якія трапілі в міжваенную Рэч Паспалітую, але ж это была еўрапейская трагедыя, таму што я хацеў бы нагадаць, што расстрелы адбываліся в 40-м годзе, згодна рашэнню Палітбюро ЦК ад 5 сакавіка 40-го года, але пры акупацыі Смаленшчыны немецко-нацистскими войсками была дадена информация и проведена праз международные структуры об злочинствах сталинских катов, забойства польских офицеров. И гэтая падзея, яна выключила Польшу с антигитлеровской коалиции. И практично это был такой вырок не только Польши, а всей Всходней Европе, якая была по выніках Другой сусветнай войны отдадена под коммунистичную империю Сталина. Справа в тым, что эміграцыйны ўрад Польши, он от пачатку натурально выходил в антигитлеровскую коалицию, он не мог змириться с коммунистичной хлуснёй, что это нацисты расстреляли польских офицеров. І пасля змагання за праўду трагедіі в Катыні, яна была все гэтыя гады, бо Москва прызнала свае злачынства толькі же в часы перебудовы. Першы быў Михаил Горбачёв, пасля гэта же повторил Борис Ельцин, паспелі пабудаваць мемарыял в Катыні, паспелі перадаць частку дакументаў, якія тычацца тым ліку і Беларусі. Бо ёсць катынскі спіс, гэта з дакладной запіскі Шелепіна, які быў кіраўніком КГБ СССР в часы Хрущёва, і там прыводзяцца звесткі па забітых сталінскімі катамі польскіх афіцэраў і асадніках, лесніках і там іншыя катэгорыі. І гэта ёсць 3 лагера, бо расстрелы адбываліся в Катыні. Вот, расстрелы отбывались в Калинине, это Тверь. Вот, расстрелы отбывались в Харькове и 3 места похования, одна з яких Катынь. Акрамя гэтага, под расстрелы трапили вязни турмов в Украинской и Белорусской ССР. И все ахвяры того террора, они ведомые поименно. Кто был расстрелян в этих 3 лагерах, в 3 местах, то были передадены списом. Пасля уже в незалежной Украине были передадены все прозвища людей забитых, которые находились в турмах Украинской Советской Социалистической Республики. Есть только одна белая пляма этого катынского списа. Это расстрелянные в Менску. Бо докладно ведомо, что их завезли в Минск.
Ёсць агульная такая думка, што яны расстраляныя былі в Курапатах, але ж хутчэй за ўсё праўда крыху іншая, бо ёсць версія беларускіх даследчыкаў сталінскіх рэпрэсій, што расстраляныя яны былі ў урочышчы Благовщина Трасцэнца. Я схіляюсь да гэтай версіі, але ж это не самае галоўнае. Самае страшнае, што да гэтага часу это адзіныя ананімныя засталіся ахвяры Катыні. Потому что Катынь это стало таки сусветным, ведомым назовом. И я тут хотел бы еще крыху про Беларусь сказать, потому что в 2009 году, когда все-таки Европа дошла до того, что был официально призначен День памяти ахвяров сталинизма и нацизма, это 23 жнивня, черговая годовина пакта Молотова-Риббентропа, который открыл магчимости для другой сусветной войны. Мы уже тогда были в Беларуси, у нас не было магчимости подтримать гэтую еўрапейскую ініцыятыву на тэрыторыі нашай краіны, бо і тады была дастаткова моцная ГБшная лукашэнкаўская банда, яны бы не дазволілі нам праводзіць сур'ёзных мерапрыемстваў. Таму наш рух салідарнасці разам ініцыяваў нацыянальную выправу в Катынь менавіта на 23 жніўня. І так атрымалася, што першыя дзве паездкі в 9-10 годзе практычна рабіў я. Там былі прадстаўнікі розных палітычных, беларускіх палітычных партій, рухаў. Мы бачылі, бо гэтыя акцыі адбываліся до 19 года включна, мы бачылі, як все больш і больш робіцца тоталітарызм в России, вось, в тым ліку і падносіна да катынскай трагедіі, бо зараз мы все бачым, што зноў вярнуліся да сталінскіх тезу, например, того, что это нацисты забили в Катыни. Так вот, ты поездки шмат, что дали белорусам, потому что в другой раз, когда мы ехали, была уже другая катынская трагедия, это 10 красавіка, когда на юбилей, трагичный юбилей подей 40-го года, было на 70-годие, была знищена польская элита. На вялікі жаль, гэтае пытанне раскалола сённяшнюю польскую эліту, раскалола шмат каго. Я асабіста і в той час, і цяпер лічу, што гэта было забойство, якое было ажыццёўлено якраз ГБшнымі структурамі, это была помста. За гэтыя гады сотні беларусаў былі в Катыні, дзякуючы гэтым нацыянальным выправам, в тым ліку Алесь Пушкін, который прымаў заўсёды вельмі актыўны удзел, іншыя палітвязні. І это тыя поездки, яны показали, наколькі все-таки ёсць вось гэтае вяртанне самого страшного, что было в нашей истории в 20 стагоддзе, калі інтарэсамі беларускага народа грэбавалі все, вось, і вельмі не хацелася бы, каб гэты час павярнуўся. Таму пра дату Дня памяти Катыні беларусам трэба памятаць, потому что гэта не толькі звязана з тым, што прааналізаваны был спіс тых людзей, которые былі забіты Катыні, в асноўным высілкамі студэнтаў БДУ, і там вельмі шмат беларусаў, але яшчэ таму, што мы не мусім забывацца пра тое, што было жахліва ў 20 стагоддзі. Нагадаю яшчэ раз, катынская трагедія – это еще здрада всім тым агульначалавечым прынятым нормам, потому что и Черчилль, и Рузвельт цудоўна ведалі, что это злачынства московских коммунистов, а лишь закрыли вочы на это, потому что была такая тактика. И таким чынам практычна мы атрымалі пасля перамогі над жахлівым Третьим рейхом, над немецким нацизмом, вось гэты ўсходні блок, который кантралявала Москва. Беларусы не павінны пра гэта забывацца. Нельга паўтараць гэта, бо это будзе вельмі сур'ёзная трагедыя. Таму памятаем пра тыя даты, которые былі в гісторыі нашего народа, в гісторыі всіх народаў, которые з'яўляюцца нашымі суседзямі. Свой да свайго па свае. 26 красавіка беларусы Варшавы запрашаю а 17:30 да помніка Каперніка, где пачнецца традыцыйны чарнобыльскі шлях, бо мы мусім сказаць за тых, хто сёння зняволены, за тых, хто сёння в Беларусі, што беларусы не забыліся пра чарнобыльскую катастрофу,
мы не забыліся пра ахвяры нашего народа. І мы катэгарычна супраць того, каб Россия переходила уже до ядерных войнаў, и каб наша территория была мишенью для ядерных боеголовок. Тому приходьте 26 красавіка 17:30, Варшава, помнік Коперника. Свой до своего по своем. 9 красавіка еще одна страшная трагедия в истории белорусской нации – забойство політвязня Александра Кулініча. Я вельмі удячны всім, хто выходзіў на акцыі в памяць Александра Кулініча. Вельмі удячны і тым, хто выходзіў в Варшаве, в іншых гарадах, где сёння вымушаны жыць беларусы, бо эта реакция абсолютно правильная. Бо гэтая трагедия, она мае шмат граняў. Я хотел бы нагадать, что за апошні год уже забито минимум 5 политвязняў в лукашэнкаўскіх вязніцах. Абсолютная хлусня, калі кажуць, што не ведалі пра Александра Кулініча, таму не паспеў афіцыйна быць прызначаны политвязнем. Это хлусня страшная, потому что наогул, что означает официальное призначение политвязням. Вось той террор и репрессии, які накинуты зараз на белорусский народ, это и есть, насамрэч, адзінае падсумаваннем, хто политвязень, хто не политвязень, бо менавіта палітычныя рэпрэсіі выклікаюць наогул тое, што масава у нас политвязня. Кулініча показывали по лукашисты по телебачению, бо уже давным-давно здзекуюцца над белорусами тым, что после арышту примушают людей говорить на камеру, тому немагчыма было тым людям, якія прафесійна займаюцца обороной правового белоруса в Беларуси, замежжа, тых, кто займается политвязнями, не заўважыць, что з'явился еще один политвязень. И вот эта трагедия, и она еще раз мусит нагадать нам, белорусам диаспоры, про властное сумление. Бо у нас есть только один обовязок, на мой погляд. Это казать правду про террор и репрессии в Беларуси, и наколькі магчыма падтрымліваць наш белорусский народ. И то, что мы не можем до этого часу зварухнуть, то, что призначают згодна абсолютно дурацких критериев, кто политвязень, а кто не политвязень, это так само наша белорусская трагедия. И забойство Александра Кулініча в Бересте так само подкресливает и этот страшный аспект. Так не повинно быть, бо давным-давно все сказано, все ведают. Реально в Беларуси каля 15 тысяч политвязнів, большая частка которых уже прошла праз лукашенковские вязницы. А лишь нам вот настаивают, что у нас зараз каля 1400 политвязнів, и в гэты лик не был включен Александр Кулініч. И по всем этим критериям и подходах нават уже не будет включен. Потому что чомусь политвязнів выкресливают, коли Лукашенковский режим их вызволяет. Хотя до реабилитации политвязни остаются политвязнями. Лишь мы живем так, як мы живем. Тому спачування всім родним і близьким Александра Кулініча наш народ теперь має ще одного белорусского героя, який закатований в Лукашенковской вязнице. Это страшная трагедия, тому светлая память. Свой до своего по своем. 23 красавіка во вторник в витрине Дома Всходнего Варшава, пляц Конституции 6 отбудется импреза, присвяченная памяти відомого белорусского историка Юрия Туронка, якому якраз сповнилося би 95 років. Приходьте 23 красавіка 18:00, Варшава, пляц Конституции 6, витрина Дома Всходнего. Свой до своего по своем. 3-14 красавіка, вот не заважно, уже 10-я годовина абсолютной трагедии для всего нашего региона. Это початок так званого АТО. Это антитеррористичная операция. Я уже ужил
той тэрмін, который все ведаюць, каб людзі не блыталіся. Бо это такі крыху хлуслівы назоў, таму што ўжо 10 гадоў, як ідзе вайна, а вайну баяцца назваць. Калі яна только пачыналася, у меня таксама былі ілюзіі на предмет того, што адбываецца в Украіне. Я думаў, што можна будзе ствараць там беларускае войска, потому што расійскі імперыялізм гэта ёсць сапраўды смяротны вораг беларускай нацыі. Але в 2014 годзе у новага кіраўніцтва Украіны, частку з гэтых людзей вельмі добра асабіста ведаў, вось, так аказалася, што быў гібридны саюзнік Александр Лукашенко. І Украіну все гэтыя гады не вельмі турбавала, што у нас з лукашэнкаўскай бандай розныя нават сцягі. І беларусы гінулі за Украіну пад нацыянальным чырвона-белым сцягам, в той час, як ДНР і ЛНР вельмі шырока карысталася лукашэнкаўскім сцягам, які з'яўляецца вот этой сталінскай анучай, навязанай беларускаму народу. Тады, 10 гадоў тому назад, у всех былі пэўныя ілюзіі, ад гэтых ілюзій частка не пазбавілася да гэтага часу, тому што калі б 10 гадоў тому назад сказалі, што сёння мы будзем казаць пра часовы яр, пра тое, што в Украіне сітуацыя дастаткова складаная і в пэўнай ступені больш цяжкая, нават чым 2 гады таму назад, і ніхто бы не паверыў. Бо людзі звыкаюцца да рэчаіснасці вельмі паступова. Мы ніколі не павінны забываць 3 рэчы. Першае, што расійскі імперыялізм ёсць смяротны вораг беларускай нацыі. Таму трэба падтрымліваць нашых паўднёвых суседзяў. Другое, мы не павінны грэбаваць беларускімі нацыянальнымі інтарэсамі і не мець ілюзій. Абсалютна непрымальныя ані кантрыбуцыі беларускага народа, бо это тады не будзе перамога Украіны. І наогул тыя дыскрымінацыйныя акты, которые сёння існуюць в Украіне в адносінах да грамадзян Рэспублікі Беларусь, бо яны парушаюць Канстытуцыю Украіны і міжнародныя канвенцыі. І трэці момант. Основные падзеі, которые могут уратаваць беларускую нацыю, якія могуць прыняць нават фармат, хутчэй за ўсё, беларускага адсуда, яны все-таки будуць здзяйсняцца в Беларусі тымі беларусамі, у которых хапае сілу быць там. Так, на вялікі жаль, завязаны вось гэты вузел гісторыі, пра які мы дастаткова шмат гаворым у розных перадачах. Што не азначае, што мы павінны быць за той трагедіяй, которая адбываецца в Украіне, бо на нашых вачах вось гэты атавістычны расійскі імперыялізм абсолютно сур'ёзна ставіць мэту па знішчэнню Украіны, па знішчэнню братняй для нас нацыі. Планы Москвы вельмі простыя. Яны хочуць знішчыць і Беларусь. Яны хочуць знішчыць все тыя краіны і народы, якія мелі няшчасце быць калісьці пад кіраўніцтвам ці царскай Расіі, ці чырвонай СССР. Москва лічыць гэта сваімі землямі, што з'яўляецца той трагедіяй, которую кожны можа пабачыць у розных аспектах. В Украіне абсолютно жорстка, таму што за гэтыя 10 гадоў уже забіты сотні тысячаў, і цалкам магчыма, што хутка уже перайдуць да мільёнаў забітых. Это уже не такая далёкая перспектива, бо уже больш 2 гадоў, як вось гэтае АТО ператварылася в тотальную поўнамаштабную вайну, і таксама вельмі цяжка пабачыць, якім чынам будзе ўратавана і еўрапейская цывілізацыя, і тыя краіны, супраць якіх ажыццяўляе агрэсія расійскі імперыялізм. Мы мусім гэта все памятаць. Свой да свайго па свае. Запрашаю в нядзелю на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы, якая адбываецца каля помніка Каперніка о 14 гадзіне. Там вы пачуеце і наш спрадвечны «Жыве Беларусь», там вы пачуеце «Слава Украіне», там вы пачуеце іншыя патрэбныя лозунгі, бо беларусы не могуць себе дазволіць маўчаць. Мы не мусім быць маўклівым народам. Прыходзьце, нядзеля о 14 гадзіне, Варшава, помнік Каперніку.
Наступная падзея гэта 13 красавіка, субота, калі был здзейснены той удар з Ірана, про который вельмі шмат казалі, і частка уже міжнародных экспертаў нават лічыла, што гэтыя падзеі могуць справакаваць Трэцюю сусветную вайну. Таму я про гэта кажу. Афіцыйна ёсць інфармацыя, што абсалютная большасць ракет і всего іншого, што запусцілі з тэрыторыі Ірана, была збіта над Ізраілем. Але, нягледзячы на тое, што Злучаныя Штаты Амерыкі папярэдзілі Ізраіль аб тым, што непрымальны удар в адказ, падзеі могуць на Бліжнім Сходзе сапраўды быць аналагічнымі таму, што было на Балканах, адкуль пачалася першая імперыялістычная вайна, ці так званы Данцинский коридор, з чого пакта Молотова-Риббентропа пачыналася другая імперыялістычная вайна. Гэта назваў не прынята, але ж для беларусаў называць Трэці рейх ці камуністычную сталінскую сістэму інакш, чым імперію, просто немагчыма. Были структуры, которые ставили перед собой именно это имперские мэты. Зараз мы можем атрымаць Трэцюю сусветную войну, и лёс белорусского народа будет такі же, як был при ранейшых двух сусветных войнах. Это при том, что белорусов тады было значна больше, чем цяпер. Таму трэба не забывацца пра гэтую гарачую кропку, трэба не забывацца, што ёсць дзве краіны, Іран і Афганістан, якія сваімі асноўнымі знешнепалітычнымі мэтамі лічаць знішчэнне Ізраіля. Это асноўнае для іх. Трэба звяртаць увагу, што адбываецца і в сектары Газа, бо менавіта Ізраіль і Палесціна – гэта сапраўды такая парахавая бочка, адкуль могуць пайсці вельмі страшныя падзеі. Вось тое, што адбывалася на мінулым тыдні, оно натуральна страшна, але ж покуль гэта зусім не ёсць самае страшнае, што можа адбыцца. І калі мы кажам пра геапалітыку, калі мы кажам пра тое, на што не можам паўплываць, мы в першую чаргу зноў-такі мусім думаць пра Беларусь, думаць пра свой беларускі народ, бо у нас няма ж ніводнай сям'і, якая не могла бы жорстка і праўдзіва распавядаць, што азначае для беларусаў першыя две сусветныя вайны. Мы все гэта ведаем. І в наших нацыянальных інтарэсах, каб ні в якім разе Трэцяя сусветная вайна не адбылася. Калі казаць уже зусім практычна, то для гэтага абсолютно неабходна, каб здараўся беларускі цуд, і не было вось гэтай улады незаконнай лукашэнкаўска-пуцінскай банды на тэрыторыі Беларусі. Бо яна прыводзіць непазбежна таксама да будучай Трэцяй сусветнай вайны, вельмі самым кепскім варыянце для беларускага народа, это на нашай тэрыторыі. Вельмі цікавыя рэчы адбываюцца па пытаннях практычна ва всех краінах. Сегодня вот эта споживецкая идеология, она приводит до того, что абсолютная меньшасць грамадзянаў на Заходе особисто збираецца прымаць удзел в любой войне. Такая вот психология у людей. И что цікава, что пытанне показывает, что люди чамусьці думают, что яны не абавязаны дапамагаць сваім суседзям, калі яны робяцца аб'ектам агрэсіі, але ж ім павінны дапамагаць. Беларускі досвед показывает, что нам никто не может дапамагчы, акрамя нас самих. Такие жорсткие реалии были и в жахливом 20 стагоддзі, теперь они стали еще больше жорсткими. Тому памятаем про тое, что казали старые люди. Война абсолютно супраць национальных интересов белорусского народа. Бо и так то, что робят з нами, это жахливо и несправедливо. И при всех вот трагичных падзеях, бо гинут люди в свете в выніку войнаў, в выніку агрессии, не трэба забывать про ту небяспеку, которую уже принес российский империализм насуперак и Будапештского меморандума, и іншых международных пагадненняў, которые гарантавалі беларускаму народу и Беларуси, что у нас не будет ядерной зброі, так вот Россия уже завезла тактичную ядерную зброю с одной мэтай, менавіта
падрыхтоўкі той вялікай вайны, которой яны займаюцца в адкрытую. І это катэгарычна супраць інтарэсаў беларускага народа. Пра гэта ні ў якім разе нельга забываць. Свой да свайго па сваем. Вельмі шмат беларусаў вымушаны былі прыехаць в Польшу, і перад цим ёсць яшчэ праблема такая, як легалізацыя. Калі у кого ёсць праблемы, калі ласка, звяртайцеся да Антося Копіша, які прафесійна, пачынаючы з 2014 года, займаецца пытаннямі легалізацыі. Першая кансультацыя абсолютно бесплатная. Гэта можна зрабіць по телефону Антося плюс 48 782 044 699. Плюс 48 782 044 699. Антось Копіш. Свой да свайго па свае. Апошняя пятая падзея – гэта 11-12 красавіка, чарговы візіт пачвары Лукашэнкі ў Маскву. Я крыху хістаўся, таму што ёсць страшная ноч з 11 на 12, калі былі збітыя ў 95 годзе дэпутаты апазіцыі БНФ. Это практычна заканчэнне парламентарызму в Беларусі. Ёсць не менш страшная падзея, это 11 красавіка, теракт в Менском метро в 2011 годзе. Калі таксама я в той момент был в Киеве, і некаторыя людзі, якія займалі пасады ва ўкраіне, казалі, што цяпер-то ўжо хана дакладна Лукашэнкі, бо все разумеюць, хто стаіць за гэтым терактам. Але ж все-таки я выбрал менавіта візіт в Москву по шэрагу прычынаў, не па адной нават. Потому что заўсёды страшна, калі адбываецца чарговы раз сустрэча вот гэтых двух страшных людей, Путина и Лукашенки. Я уже казал про Украину. Не забывайте, что до этого часу нема ніякай информации об сустрэчах Януковича с Путиным, калі Янукович был президентом Украины. А лишь менавіта праз гэтай сустрэчы і рыхтавалася расійская агрэсія в Украине. Гэта відавочна всем. І мы дакладна не ведаем таксама наконт всех гэтых сустрэчаў, которые маюць Лукашенко с Путиным, якая там парадак дня. А гэты візіт, не гледзячы на тое, што ён быццам быў бы такі спантанны, на мой погляд, вельмі сур'ёзна рыхтаваўся. Чаму? Потому что для Лубянки абсолютно не з'яўляецца таямніцай тая палітыка гендера, которая проводится Заходом. І той же ЛГБТ плюс рух, ён таксама мае пэўныя стасункі з маскоўскімі спецслужбамі. Тут не толькі імя Анжелы Дэвіс, который ведал кожны савецкі школьнік майго ўзроста, і за свабоду якой змагаліся в Савецкім Саюзе вельмі упарта, якая была вельмі актыўная і на антитрампістскіх, напрыклад, мітингах, і зараз з'яўляецца ледзь не іконай ЛГБТ плюс. Тут еще больше серьезные речи завязаны. Так вот, чему Лукашенко поехал в Москву? Отказ вельмі просты. Это старые люди. И Лукашенко, и Путин. Шмат в чым яны живут в своих ураджаннях. И яны якраз формоваліся, калі космонавтика. Это было вельмі серьезно. Это теперь за гроши, в принципе, можно взлетать в космос, там побыть. Але для гэтых людей все вельмі сур'ёзна, і просто з'яўленне Марии Василевской, яна таксама абсолютно не выпадковая. Это есть працяг той палітыкі, которую рабіў Лукашенко, калі паслядоўна ўзнікалі Татьяна Караткевич, пасля Канапатская, пасля Тихановская. І вот за московскія грошы по московской падрыхтоўцы была стюардэса, зноў-таки рыхтуецца. І гэты візіт Лукашэнкі практычна на савецкі дзень касмонавтика, на гадавіну того, як Юрий Гагарин полетел в космос, я глубоко перекананы был запланаваны загадзя, які мусіў падкрэсліць важнасць вось гэтай персоны, якая ўзнікае зараз у нас. Мы не забываем, што тая же Терешкова вельмі спадабілася Путіну, калі трэба было агучыць, што на чарговы раз мусіць пайсці на свой тэрмін кіравання. Думаю,
што зноў-такі, як это было заўсёды, пачынаючы з газавых войнаў, што Лукашенко і Путін не маюць розныя планы на тую же Марію Васілевскую. І вельмі баюсь, што беларускаму народу з этого будет не лягчэй. Бо не веру абсалютна ані выпадковасці, ані тое, што нейкая была іншая прычына, каб Лукашенко 2 дні знаходзіўся зараз у Москве. Те версии, которые я читал, которые там распавядают, что там Лукашенко спотребился в якости пресс-секретаря Кремля, так он этой функции давным-давно выконывает. Больше того, тут есть вельми такая важная политичный момент. Відавочна, что в 2020 году Лукашенко брал обовязки перед Путиным, что это был его опошний термин, что будет некий транзит, кому-то там передадут владу. Бо вот эти 2 бандита, у них крыху разные интересы. Это все равно, вот как мафия была в Злучених Штатах Америки, и развожать там, что некие банда, которая в Нью-Йорку, так, оторвана от всей огульной системы мафии. Нет, это одна ГБшная система. Але ж, як тады шли гангстерские войны, так и тут никто никого шкодовать не будет, потому что вельмі великие гроши на кону, кроме всего іншого. И у Лукашенки, справді, зараз ситуация, потому что он шмат, что в гаражце 2020 года понабіцал в Москве и натурально не хочет покидать свою владу. Тому ему потрібна так само Василевская, ему треба любые кропки опоры для того, как, ну, грубо кажучи, выгодлівать у Москвы свое черговое 5-годовое знаходжанне при владе, бо он никому не доверяя. И явно, что вот этот народный сход уже робится неким запасным вариантом, особливо улічваючи те подеи, которые были в Казахстане. У Путина все равно есть разумение, что Лукашенко – это часовый кіраўнік Беларусі, якую Путін лічыць уже сваёй. Таму вот гэтая космонавтика, вот гэтыя полеты в космос, яны для беларускага народа будуць мець яшчэ прыкладны палітычны характар. І тут таксама не трэба забываць пра Захад. Ідзе жахлівая расійска-украінская вайна. Па афіцыйнай версіі мы чамусьці з'яўляемся агрэсарамі, прычым гэта не ёсць незаконны рэжым Лукашенко, а вінавачанне паспрабуюць вкладаць на весь беларускі народ. Але Василевская летит в космос не только с космонавтом из России, але ж яшчэ с американской астронавткой. Вось яна рэчаіснасць, про которую часам беларусы забываюцца. И які бы ни были прогрессивные тыя технологии, якія принес космос, не трэба забывать, что калі мы кажем про ядерную войну, то без космоса таксама не абысціся. Бо ядерные боеголовки – это одно, а ракеты, которые доставляют эти боеголовки, это как раз и есть мирное освоение космоса. И про это как раз давно так само все ведаюць. А тыя краіны, якія афіцыйна маюць ядерную зброю і найбольш дбаюць про тое, каб былі у них все-таки космические программы, якія можна выкарыстоўваць і для проведения пропагандовых операций. Тому абсолютно безглуздые спрэчкі. Добра гэта ці дрэнна, што Марія Василевская злётала в космос. Гэта было трэба. Это трэба было Лубянке, то есть Путину. Это трэба было Лукашенке, то есть КГБ. Яны маюць нейкія свае планы. А ж гэтыя планы абсолютно смяротныя для беларускага народа. И беларусы про это не мусяць, а ніколі забывацца. Яшчэ раз падкрэслю, што я абсолютно не веру в выпадковасць візіта апошняго Александра Лукашенкі в Москву. И мне заўсёды, я это неаднойчы казал, я проводил Менску не одну акцию, калі такие сустрэчы адбываліся в знак протеста. Мне заўсёды страшно, калі сустракаюцца гэтыя 2 злачынца, Путин и Лукашенко. Бо яны збіраюцца не для того, каб попить гарбату, и не только для того, что передают информацию журналистам. Основное, что робіць Москва апошнія 30 годов, в тым ліку і праз уладу Лукашенко, бо Беларусь была таким полигоном для всей ГБшной системы по реставрации системы улады московского империализма.
Так все, что яны робяць, пачынаючы з 94-го года, калі з'явіўся Лукашенко, калі з'явіўся Кучман, якого Москва таксама добра ставіла, калі былі официально приведены до президенту Шеварднадзе и Алиев, так вот Москва займалась практично только одним, это подрыхтовкой до войны. И космос – вельми важная речь. И пропагандовые информационные кампании, бо война бывает и в горячей фазе, а лишь гибридная война – это термин, который давным-давно ведомый. И не глядя на всех этой дни космонавтики, белорусы николи не повинны забывать истину, что день Москва, ведя гибридную войну супраць Беларуси, праз незаконную владу, якая была лукашенковская до выборчего фарса 2020 года, а после его стала лукашенковско-путинская, бо контроль кіраўніцтва силовых структур Москва ажыццяўляет и без самого диктатора. Абсолютно неслушно называть его белорусским диктатором, абсолютно неслушно называть этой структуры белорусскими, а лишь такая тенденция есть. И подкреслю, что на политичной мапе Беларуси спецслужбы зажгли еще одну такую зорочку, и имя этой зорочцы Мария Василевская. Поглядим, какие планы они имеют для этого человека. Шановні сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Справа в тым, што жахлівая гісторыя 20-го стагоддзя, не менш трагічныя падзеі, сучаснікамі якіх з'яўляемся мы, яна дастаткова жорстка показала, што нельга сабе выдумваць саюзнікаў. Это каштуе вельмі шмат жыццяў беларусаў. Нельга рабіць стаўку на тое, што існуе толькі в якасці нейкіх планаў. Рэчаіснасць вельмі жорсткая. І першая імперыялістычная вайна, і другая імперыялістычная вайна, акрамя ахвяраў і трагедій, яна яшчэ прынесла беларускай нацыі разуменне, што вельмі каштоўным з'яўляецца сама доктрина незалежніцтва. Рано ці поздно до этой доктрины мы мусим так само вернуться и в наш час. Тому, коли ласка, підтримуйте YouTube-канал Вячеслав Сіўчык, коли ласка, задавайте питання, коли ласка, давайте коментарі, допомагайте, як можете. Бо свой до своего, по своє. Бо Беларусь жила, живе и будет жить. Живе Беларусь!